Нехай будзе пахвалёны Езус Христос. Дзякуем Пану Богу за третью великодную неделю, за то, что мы живые, что мы тут разом можем помолиться, прославить Его имя, порадоваться в черговый раз перамозе Пана Езуса над смертью, над злом, спадзявацца на Его милосердность, бясконцую и такую радостную, дзякаваць и прославлять имя Его, зноў подумать про наше жыццё, зноў порадоваться простое, что мы протягиваем змагацца со своими слабостями, протягиваем доверять Богу и доручаем Ему свои справы, свое жыццё, попросить прабачэння за тыя слабости, грахи и падзенні, якія, магчыма, мелі ў гэты тыдзень, асабліва за грэх ганарыстасці, празмернага, может быть, ужывання ежы, простой грэх, калі мы былі прычыною чужога граху праз нашыя паводзіны. Молимся за нашу парафію, за святарства, за наших святароў, ксяндза Ігора, ксяндза Кірыла, молимся за дзетак, якія прыслужваюць каля алтара, за іх сем'і, і просім добрага Бога, каб наша супольнасць расла, каб наше касцёльнае жыццё квітнела. Даручаем гэтыя ўсе інтэнцыі нашай нябеснай заступніцы, Найсвяцейшай Маці Марыі. Асаблівую малітву хацелі прачытаць за парафію. Хрысты Адкупіцель, Ты клічаш нас у нашу парафіяльную святыню на малітву і спраўванне сакраментаў. Мы збіраемся там як парафіяльная супольнасць. Просім Цябе благаслаўленні для тых, хто стварыў гэтую супольнасць, для вернікаў і душпастыраў. Даручаем Табе сем'і нашай парафіі, няхай узрастаюць у Тваёй любові. Аддаём Тваёй апецы дзяцей і моладзь, каб іх сталенне пад Тваім наглядам вяло іх да поўнай веры і чалавечнасці. Молімся за хворых, старэйшых і асамотненых. Ты сам будзь іх дапамогай і суцяшэннем. Апякуйся нашымі святарамі і просім аб новых пакліканнях да манаства і святарства. Нарэшце асабліва даручаем Табе тых, хто яшчэ не прыняў ласку Твайго збаўлення. Перамяні іх сэрцы і ўчыні паводле свайго сэрца. Хрысте, прымі нашу пакорную адданасць Табе і благаславі нашай парафіі і нашым сем'ям. Амен. Ще раз падзякуем і праславім нашага Бога ў нашых сэрцах. Просім Духа Святога, каб напоўніў нас этой малітоўнай цішынёй, супакоем і надзеяй на адкупленне, на перамяненне нашых сэрцаў. І на спадзяванне на Яго міласэрны суд, на вечнае валадарства, вечны супакой і вечную радасць. Молимся на святым ружанцы, будем молиться таямницы хвалебные, разважанні со святой Маці Терезы из Калькуты. В імя Отца и Сына и Духа Святого. Амен. Веру в адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба и зямлі, и в Езуса Христа, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхланні, на трэці дзень уваскрос з памерлых і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Ўсемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі.
Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу, таямніца першая у Воскресення Христа. Радасць Воскресення Пана – гэта водбліск любові Айца. Радасць Езуса – гэта надзея на вечнае шчасце, гэта гарачы прамень любові. Вялікдзень прыносіць нам гэтую радасць. Аднак трэба памятаць, што няма радасці без ахвяры. Менавіта таму Вялікая Пятніца папярэднічае Вялікадню. О Божа, дай мне моцную любоў і волю, каб я магла ісці туды, куды ісці найбольш баюся, і распальваць любоў там, адкуль мяне выганяюць. Удзялі мне ласку, каб я магла ў цемры ўбачыць святло веры і каб змагла захаваць яго ў самым вялікім адчаі. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі і благословлены плод улоння Твайго, Езус.
Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марыя, без граху першароднага зачатая, о мой Езу! Частка 2. Необазяцце Христа. Езус выбраў нас так, як выбраў калісьці апосталаў. Мы павінны жыць з перакананнем, што належым Яму, і не дазваляць, каб што-небудзь, нават найменшае, аддаляла нас ад гэтай прынадлежнасці, ад Яго любові. Пасля небазяцці Езуса Маці Божая асаблівым чынам апекавалася апосталамі. Таксама і сёння яна адтуляе нас сваёй мацярынскай апекаю. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, благословленный плод улоння Твайго, Езус.
Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти поміж женщинами, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословленная ти між женщинами, і благословлений плод лоня Твоего, Єсус. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. О Марія, без греху першородная зачатая. О мой Єзу, пробач нам грехи наші. Третья таямница хвалебная с послания Духа Святого. Першие христиане помирали дзеля Иисуса. Их вёў и умацоўваў Дух Святы. Их пазнавали по тым, што яны любілі адзін аднаго. Любоў ніколі не была настолькі патрэбная свету, як у наш час. Таму нам неабходна сіла Духа Святога, каб навучаць згодзе і любові за Езуса у нашых бліжніх. Ён улівае ў сэрцы нашыя любоў, спакой і радасць у такой меры, у якой мы страцілі іх з-за паблажлівасці да саміх сябе, з-за бяздзейнасці, злосці і амбіцый, у такой меры, у якой мы прагнем узяць на свае плечы крыж Хрыста. Спашлі, Пане, свайго Духа і аднаві аблічча зямлі, аднаві нашыя сэрцы, нас саміх і ўвесь свет. Отче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, прыйдзі валадарства Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия,
Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з Тобою, благословленная Ты між жанчынамі, і благословленный плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Матерь Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому, Як была спрадвеку, теперь и завсёды, и на веки вечные. Аминь. О Марія, без граху першароднага зачатая, Молися за нас, кто в Тебе порятунку шукає. о мой Єзу, Таємниця хвалебная 5. Четвертое. У небовзятия на святейшей Панны Марии. Просим на святейшую Маті, каб яна навучила нас своему мовчанню, своей добрыні, своей покоры. Твое мовчання, Марія, має глибокий сенс, і воно вучить нас на Твоєму прикладі заховувати усі найважніші справи у глибині серця. Не оправдуватися, коли мяне обвинувачують або навчають. І завсёды молитися в тишині серця, так, як це Ти робила. Научи мене так, як Ти вчила Єзуса, каб моє серце було тихе і покорне, каб яно прославляло нашого Отця. Найсвятейшая Панна Марія, у Тебе наша моц і підтримка. Ты причина нашей радости. Мы икнемся наследовать Тебе и так само приносить радость іншим. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя,
як у небе, так і на землі. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод у лоне Твоего, Иисус. Вітай, Марія, повная ласки. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. О, Марія, без граху першородного зачатая,
о мой Езу. І наші, захавай нас от огню пекельного, проведи все души до неба и допоможи особливо тим, кому найбільш потрібна Твоя милосердність. Таємниця 5. Укоронування Найсвятейшей Панны Марии. Мария была выбрана королевою неба и земли. Людьми во всем свете приносят до образов Марии, нашей Мати, пригожие воты и покрывают сие алтари кветками. Мы можем подарить ей кветки своей добрыни, кветки усмешки. Укоронуем нашу Мати духмяными кветками нашей любови, один до одного, пяшчоты и покоры. Тебе отдаемся, святая Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и у хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас, грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вітай, Мария, полная ласки, Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария,
молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Было спрадвеку, теперь, повсюду, и на веки вечные. Аминь. О Мария, без греху першородная зачатая, молись за нас грешных, порятунку шукає. О мой Єзу, пробач нам грехи наші, заховай нас от Тебе. Тебе отдаемся. Тебе отдаемся. Тебе отдаемся. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим. Памолімся яшчэ да нашага нябеснага пробашча, папросім праз яго заступніцтва. Падзякуем зноў за тыя цуды, якія працягваюць чыніцца на нашай зямлі. Папросім міласэрнага всемагутнага Бога, стварыцеля ўсяго бачнага і нябачнага, каб і надалей праз свайго слугу працягваў дарыць нам ласкі і благаслаўленні, і каб адраджалася жыццё духоўнае на нашай зямлі, каб росла вось гэтая евангелізацыя, душпастырства, каб людзі маглі збаўляцца праз заступніцтва айца Фабіяна, каб працягвалася будоўля, каб не было ніякіх преград, і кожны чалавек, які звяртаўся да яго, мог у сваім сэрцы, у сваім жыцці адчуць вось гэтае благаслаўленне слугі Божага, які прынёс веру на нашу зямлю, распаўсюдзіў святы ружанец, праслаўляў імя Божае, Маткі Божай. І яшчэ пры сваім жыцці быў ужо цудатворцам, да якога звярталіся з усіх земляў Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Пане Езу Хрысте, збаўца наш, напярэдадні сваёй смерці Ты маліўся да всемагутнага Айца, каб усе, хто верыць у Цябе, былі адно. Май ласку праславіць цудамі пабожнага слугу Твайго Фабіяна, які ўсё сваё жыццё ў працы і цярпенні прысвяціў таму, каб споўнілася жаданне Тваё, каб настала адна ўчарня і адзін пастыр. Просім Цябе, Пане, праз заступніцтва Найсвяцейшай Маці Тваёй, каралевы Ружанца, верным шанавальнікам якой быў айцец Фабіян, далучы яго да ліку благаслаўлёных. Аминь. Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Летание до слуги Божага Фабіяна, славутага цудамі ў стовпцах. Kyrie eleison. Христе, почуй нас. Отче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, Духу Святы Божа, Святая Тройца один и Божа, Святая Мария, святые апостолы и евангелисты, святые мученики и мученицы,
святые вызнаўцы і настаўнікі, святые законнікі і пустыннікі, святые святары і левіты, слуга Божий Фабіяне, прыхільнік хвалы Божай, аздоба ордэна прапаведнікаў, сыне святла, люстра пакоры, прыклад чыстасці, велічны думкамі пра Бога, апостол святой веры, прыхільнік збаўлення людзей, руплівы прапаведнік, пабожны святар, палаючы светач Божай любові, славуты цудамі, суцяшальнік засмучаных, заступнік вандроўных, выратавальнік няшчасных, успамога сіротаў, вызвалення прыгнечаных, заступнік хворых, абаронца ад нязгодаў, надзейны праваднік, утаймавальнік непрыяцеля, анёле спакою, надзея тых, хто ў роспачы, найміласэрнейшы наш апякуне, праз заслугі айца Фабіяна Цябе. Будь да нас літасцівы, ад усяго злога, ад усялякага грэху, ад Твайго гневу, ад пажару, голаду, вайны і заразы, ад маланкі і раптоўнай непагадзі, ад раптоўнай смерці, ад усялякіх злых прыгодаў. Слугу Твайго Фабіяна, да ліку благаслаўлёных далучыць май ласку, праз заступніцтва айца Фабіяна, касцёлу нашай айчыне узмацніць май ласку, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Христе, пачуй нас. Христе, выслухай нас. Антыфона. Справядлівы заквітнее, як пальма вырасце, быццам кедр на Лібане. Маліся за нас, слуга Божий Фабіяне. Молімся. Боже, Ойче Всемагутны, Ты праз заслугі айца Фабіяна сваю неспасцігальную моцаю ратуеш усіх, хто звяртаецца да Цябе, ад усялякіх пакутаў. Просім Цябе, Пане, учыні, каб мы, нягодныя слугі Твае, былі вызваленыя ад грахоў і захаваныя ад няшчасцяў гэтага свету і подступаў сатаны. Праз Хрыста, Пана нашага, імя Отца і Сына і Духа.
воскрес Пан над панами, и Он живет, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. Воскрес Пан над панами, и Он живет, и Он разом с нами. Аллилуйя, аллилуйя, воскликайте, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, интенции этой святой мши мы дякуем Пану Богу за молитовные группы в нашем костеле и молимся в интенции членов ружов беззаганного зачаття Найсвятейшей Панны Марии, Матери Божией Сутяшення, Святой Тереси, Дитятка Єзус, слуги Божого Отця Фабіяна, за їх сім'ї, за хворих членів з гэтых ружов, обхудшейшим їх виздоровлення. А так само просим Божого владарства для померлых членов з гэтых ружов Станиславы и Алены, Янины, Ядвиги, Дануты, Рамуальда, Марии, Алены и Анны, Паула. Так само в этой интенции просим Божьей милосердности и владарства Божьего для Янины, Гостила год после смерти, для Каспара, Марии, Антона, Казимиры, Юзефа, Марии, Михаила, Анны, Даны, Фели, Натальи, Тересы, Юзефа, Микиты, Каратыш, для Мечислава, Леонарды, Виктора, Марты, Виктора, Вацлава, для Валентина, Петрашкевич, Софии, Булаш, для всех померлых семьев Радкевич, Душинских, Радомских, Качановских, для Франца Жижича и для всех померлых семей Жижича. Перед тим, як зложити эту найсвятейшую ахвяру, попросим Бога пробачення за все наши грехи. Сповідаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх аньолов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наш. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий,
себе грехи свету, змилуйся над нами, яки берешь на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвали Бога Отца. Аминь. Молимся. Боже, нехай Твой народ заўсёды цешыцца адноўленай маладосцю духа, каб, радуючыся цяпер вяртанню ў хвалу Твайго усынаўлення, з пэўнай надзеяй чакаў дня свайго ўваскрашэння праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Стойте. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У дзень Пяцідзесятніцы устаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам да іх: «Мужы юдэйскія, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарэту быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле, цудах і знаках, што Бог учыніў праз яго сярод вас, як і самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожнага, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці. Бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо Ён праваруч мяне, каб я не пахіснуўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй у адхланні, не дасі святому Твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця. Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны. І магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы, што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага, ён прадбачыў і казаў пра ўваскрасенне Хрыста, што не засталася душа ў яго ў адхлані, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Езуса ўваскрасіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось узнесены правіцаю Бога і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Ты дорогу життя мне покажеш, о Пане. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пане. Заховай мене, Боже, бо на Тебе сподяюся. Сказав я Пану, Ти мой Пан,
Пан частка спадщини моей и келиха моего, и он лёс мой тримає. Ти дорогу життя мне покажеш, о Пані. Благословлю Пана, який дав мені розум, бо й ночу вучить мене моє серце. Пан завсёды перед моими очима, бо ён праворуч мяне, я не похиснуся. Ты дорогу життя мне покажеш, о Пані. Тому радуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моей у откланий, и не даси святому Твоему бачить тление. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пані. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье праворуч Тебе. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пані. Читання послання святого апостола Петра, умілованыя. Калі вы называеце айцом таго, хто без прадузятасці судзіць кожнага паводле ўчынкаў яго, то са страхам праводзьце час вашага зямнога вандравання. Ведайце, што нетленным серабром ці золатам адкуплены вы ад марнага жыцця, дадзенага вам айцамі, але каштоўнаю крывёю Хрыста, як беззаганнага і чыстага ягняці. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы дзеля вас, што паверылі праз яго ў Бога, які ўваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалую, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Пане Єзу, тлумач нам Писані, нехай палає серце наше, коли до нас промовляєш. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пане. Ось двоє вучнів Єсуса йшли у вёску, званою Емаус, яка знаходилася у 60 стадіях від Єрусаліма, і розмовляли поміж собою про все тое, що відбулося. І коли вони розмовляли, розважали між собою, сам Єсус наблизився, да йшов разом з ними. Але очі їх були стримані, тому не познали його. І ён сказав їм: «Про що гэта ви розмовляєте поміж собою?» І яны спинилися повные смутку.
Адказваючы, адзін з іх па імені Клеоп сказаў яму: «Ты, напэўна, адзіны, хто жыве ў Єрусаліме і не ведае, што ў гэтыя дні там сталася». І спытаў у іх: «Што?». Яны сказалі яму: «Тое, што сталася з Езусам з Назарэту, які быў прарокам магутным у чынах і ў слове перад Богам і ўсім народам. Як першасвятары і правадыры нашыя выдалі яго на смерць і ўкрыжавалі, а мы спадзяваліся, што ён той, хто павінен вызваліць Ізраіль. Цяпер жа пасля ўсяго гэтага мінае ўжо 3-й дзень, як гэта сталася. Але і некаторыя з нашых жанчын здзівілі нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела ягонага. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пайшлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О, неразумныя, марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў ім тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі. Ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей. Але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарые, дзень мінае». І ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы. І яны пазналі яго, але ён стаўся нябачным для іх. І яны сказалі адзін аднаму: «Ці ж не палала ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам пісанне?» І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалім, і знайшлі сабраных 11 і тых, хто быў з імі, якія казалі ім: «Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сымону». І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, як пазналі яго ў ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Сядайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе Евангелле вельмі прыгожа нам апавядае пра цікавае здарэнне, якое адбылося з вучнямі па дарозе ў Эмаус, калі Езус сустрэўся з імі. І гэта для вучняў быў у пэўным сэнсе экзамен. То есть Езус, настаўнік, прымае экзамен у сваіх вучняў. Бачым, яны взбударажаныя, бягуць з Єрусаліма, бягуць па 2 матывах. Першы матыў — баяцца пераследу, натуральны такі матыў, спалохаліся за сваё жыццё. Другі матыў — жанчыны напалохалі іх. Вось, пашлі, Езуса не убачылі, сказалі, што ўбачылі анёлаў, што ён уваскрос. Яны не разумеюць, што тут творыцца. Таксама бягуць. Вось гэта замяшанне такое. Напэўна, не ведаем, напэўна, самага сапраўднага матыву, бо мы не можам увайсці, і кажуць, у сэрцы гэтых людзей, у думкі гэтых людзей убачыць іхнія матыву. Але мы па апісанні Евангелія мы бачым такія, што яны спалоханыя. Езус сустракае, Езус даганяе іх як бы у іхнім падарожжы, і яны размаўляюць пра нейкае, і гэты падарожны, які дагнаў іх, уваходзіць у іхнюю размову, каб, і гэта заўсёды так было, каб і час скаратаць, бо, як напісана, цэлы дзень дарогі. Вось размова ідзе. Яны пытаюцца, пра што вы размаўляеце, яны адказваюць: «А ты што, не чуў? Усе Єрусалім ведае». Вось што сталася з Езусам. Самае цікавае, што яны яго назвалі, мы павінны троху прыдзірацца да кожнага слова, які быў прарокам магутных у чынах і ў славе перад Богам і ўсім народам. То есть яны сказалі, што Езус быў прарокам. І гэта таксама цікавае сведчанне, што з павагаю людзі адносяцца
да прарокаў, да старога запавету. І бачым далей, яны апавядаюць пра тое, што не збылося чаканае імі, што ён не вызваліў Ізраіль, але тут здарылася незразумелае, пайшлі жанчыны, праз 3 дні не знайшлі Езуса, бачылі анёлаў, і вось яны зараз ідуць і пра гэта разважаюць, што далей будзе, але на ўсякі случай зышлі з Єрусаліма. І бачым далей, што далей цікавая катэхеза праходзіць Езуса. Катэхеза, якая заключаецца ў 2 сказах. «О неразумныя, марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі». Што казалі прарокі. Ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу, і пачаўшы ад Маісея і ад усіх прарокаў, раз тлумачыў ім тое, што ва ўсім Пісанні датычыла яго. Вось катэхеза Езуса заключалася, каб узяць са Святога Пісання і паказаць ім, што ўсё збылося ў гэтую хвіліну. І калі мы, дарагія браты і сёстры, вернемся вось да першага чытання з кнігі Дзеяў апосталаў, дзе Пётр у дзень Пяцідзесятніцы ўстаў Пётр разам з 11 і прамовіў моцным голасам, кажа: «Мужы юдэйскія, выслухайце гэтыя словы». І тлумачыў ім пра Езуса Хрыста тое, што было напісана у Пісаннях, у прарокаў. То есть ён як бы паўтарыў гэтую гісторыю Езуса Хрыста, як павучаць народ, асабліва народ веруючы, каб яны пачулі, што, але галоўна пачулі пра Езуса Хрыста, пачулі, што тое, чаго яны чакаюць, збылося ў сённяшнія дні. Але тут пытанне заўсёды паўстае даволі цікавае. Евангелие ад святога Лукі было напісана ў асноўным для хрысціянаў. Бо мы ведаем, што Евангелие ад святога Марка было напісана для габрэяў, а гэта для хрысціянаў. І мэта гэтага Евангелия паказаць было, што Христос пазнаецца, Бог пазнаецца праз Пісанні, праз слуханне Божага Слова, праз Божае Слова. Гэта месца сустрэчы з Богам. Памятаеце, што заўсёды паўтараў на працягу гэтых гадоў, што мы сустракаем Езуса Хрыста у Святым Пісанні, у Евангеліі. Сустракаем Хрыста. Непасрэдна маем зносіны з Богам, з Езусам Христом, чытаючы Святое Пісанне, яке заўсёды малітоўнік — гэта добрае, але Святое Пісанне — гэта моцнае. Святое Пісанне — гэта моцна. І калі мы чытаем Святое Пісанне, нават калі мы не бачым нейкай такога сэнса, што вось гэта нейкая малітва, ці што мы чытаем Святое Пісанне, мы чытаем словы самого Бога. А словы самого Бога, нават месца, на якім чытаецца Святое Пісанне, ачышчаецца ад усялякага зла, ад усялякіх непаразуменняў. Гэта вельмі важна, дарагія браты і сёстры, ведаць Святое Пісанне. І далей бачым, калі вучні папрасілі падарожніка астацца з імі, і калі Езус узяў хлеб, благаславіў, раздаў, і вочы іх адчыніліся, яны ўбачылі Хрыста, Эўхарыстыя. Гэта тое, што творыцца ў касцёле. Святое Пісанне слухаем, разважаем над Святым Пісаннем, пазнаем Святое Пісанне і удзельнічаем у Эўхарыстыі, каб нашыя вочы канчаткова адчыніліся. Пры Пісанні можа яшчэ стрыманыя вочы былі, яшчэ не заўсёды адкрытыя, але калі адкрываюцца яны на самой справе, калі бачым Езуса пры ламанні хлеба, Езуса ўваскрослага, бо я хацеў бы гэта падкрэсліць, калі мы прымаем Хрыста у Найсвяцейшым сакраманце, мы прымаем не Езуса з вялікага чацвярга, апошняй вячэры, калі ён яшчэ быў з вучнямі, і ён сказаў, гэта ёсць цела, але мы прымаем Езуса ўваскрослага у Эўхарыстыі, у хлебе гэтым, дзе ёсць паяднанае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста. Бо ёсць падчас імшы такая хвілінка, якую мала хто заўважае, але якая
а самая найважнейшая, одна из найважнейших, не самая, але одна из найважнейших хвілін падчас святой Еўхарыстыі. Гэта калі мы усе гаворым баранку Божий, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся на нам. А ў гэтую хвіліну ксёндз ломіць хлеб і частинку кідае у чашу, якая стала крывёю Христа. Гэта паяднанне, нанова паяднанне цела і крыві Христа. І гэтая хвіліна не толькі сімвалізуе, а гэта хвіліна здзяйсняе уваскрасенне Пана. І толькі пасля гэтай хвіліны мы прымаем найсвяцейшы сакрамент, прымаем уваскрослага Езуса Христа, прымаем да свайго сэрца: хто спажывае маё цела і п'е маю кроў, мае жыццё вечнае. Цела Христа, бо толькі уваскрасенне Христа дае жыццё вечнае чалавеку. Поэтому бачым, што апосталы, калі пазналі Езуса Христа, яны вярнуліся ў Єрусалім. Яны як бы уцякалі з Єрусаліма, але вярнуліся на тое месца, дзе адбываліся ўсе гэтыя падзеі, пра якія яны са страхам расказвалі, якія іх моцна здзівілі, якія іх прывялі ў такую роздум, можам сказаць, у ступар, што ж будзе далей, як далей гэта ўсё зразумець. Яны вярнуліся ноччу. Мы сёння можам прадставіць, што значыць ісці ноччу, у нашую ноч, калі нашая ноч адносна такая сабе, ноч, як кажуць, могуць вочы прывыкнуць да нашай ночы, а там ноч у тых шыротах, геаграфічных шыротах, вельмі цёмная, там абсалютна нічога не відаць. Абсалютна нічога не відаць. І чалавек ідзе без факела, без святла нейкага, без света па дарозе, дзе абсалютна ідзе, можам сказаць, па зорках. Па зорках ідзе, толькі вось накірунак дарогі, бо іншага накірунку няма. Усё абсалютна цёмнае. Але яны вяртаюцца і сустракаюць 11, і яны гавораць: Пан сапраўды ўваскрос і аб'явіўся Сымону, значыць, Пятру. І мы сёння бачым катэхезу, першую катэхезу апостала Пятра, і ён амаль таксама прапаведуе Езуса Христа, так як Езус прапаведаў і тлумачыў пра сябе самого вось гэтым двум вучням, якія ішлі ў Эмаус. Поэтому, дарагія браты і сёстры, які вывад мы можам бачыць з гэтага ўсяго? Христос сапраўды ўваскрос. І на працягу свайго вучэння ён гаварыў пра ўваскрасенне кожнага з нас. Пытанне заўсёды ставілася, чаму вучні сталі смелымі, чаму Пётр выйшаў прапаведаваць. То есть яны паверылі, што яны таксама жывуць з Христом у Эўхарыстыі і ўваскрэснуць разам з Христом. То есть пытанне веры ў ўваскрасенне сваё. І поэтому, паважаныя, мы асаблівым чынам у гэты час, у час, калі не толькі адзначаем, святкуем уваскрасенне Езуса Христа, час, які мы называем велікодным часам, велікодным перыядам, асаблівым чынам разважаем пра нашае ўваскрасенне. Так, Христос уваскрос, для нас гэта была такая эўфарыя радасці, адзін дзень, ну, можа, 8 дзён, актава на ўваскрасенне Христа, але вось гэтыя 50 дзён да свята зыходжання Духа Святога мы разважаем на тое, што мы таксама ўваскрэснем. І ў нашых малітвах вельмі добра прасіць Духа Святога, каб Дух Святы даў нам магчымасць зразумець, што мы ўваскрэснем, бо тады вочы нашы адчыняцца на Езуса Христа. Вось калі мы паверым у сваё асабістае ўваскрасенне. І яшчэ вельмі добра ў гэты час, у час велікоднага перыяду маліцца за памерлых, разважаючы над таямніцай смерці, бо без таямніцы смерці не прыходзіць таямніца ўваскрасення. Паглядзіце, Христос памёр і ўваскрос. Таксама бачым таямніца смерці для кожнага з нас. Мы, разважаючы над таямніцай смерці, молімся ў перспектыве ўваскрасення. Калі мы молімся за памерлых,
Мы верым у тое, што гэтыя памерлыя уваскрэснуць. Але заўсёды ставім сабе пытанне, як яны ўваскрэснуць. Тут пытанне, тут таямніца жыцця чалавека ў Хрысце на працягу яго зямнога жыцця адкрываецца. Гэта нас натхняе жыць па-хрысціянску, як мы гаворым, жыць згодна, як прапаведуе Евангелие, як прапаведуе Слова Божае. То есть перспектыва, што мы самі ўваскрэснем. І вельмі добра, нагода есть у нас задумацца і памаліцца за нашых родных, асабліва ў гэты час. У ўсходнім касцёле ці ўсходняй царкве, ўсходняга абраду, у іх есть так, у традыцыі, гэта не напісана у Бібліі нідзе, але гэта чыста традыцыя. Як мы па традыцыі молімся за памерлых у лістападзе месяцы, на ўсіх святых, радуючыся іх вялікай славе у валадарстве нябесным, так яны таксама маюць такую традыцыю асаблівым чынам маліцца у аўторак, гэта 10 дзён пасля Пасхі, прыблізна маліцца за памерлых асаблівым чынам, называюць радуніца. І гэта дзень такой малітвы. Ну, гэта дзень малітвы пераўтварылі троху такі сабанту, як я гавару на могілках. Вы бачыце, што так гавару. Бо чаму? Я калісьці вам раскажу такую гісторыю. Даўным-давно, а гэта было у прошлым стагоддзі, это 98 год быў, это прошлое стагоддзе было. Калісь, можа так, 90, а нават 7-й так, это яшчэ быў суперактыўны, знаеце, там, каля ў Мінску працаваў, і ўсё, дзе можна даехаць, усюды даязджаць успеў. Там, а быў я, вы прыязджаеце часта, Волчкавічы такія, так? Знаеце, там, дзе гэтыя всякія гасцініцы, там ёсць могілкі на гары, там стаяў прыгожы касцёл Найсвяцейшага сэрца Езуса. Вельмі прыгожы, быў падобны на чырвоны касцёл у Мінску. Быў падобны яго, ён быў збудаваны ў другой палове 19 стагоддзя, ну і ён мяшаў, калі дарогу рабілі вот этую брэскую, да? Ён мяшаў, вельмі мяшаў, бо відаць быў. А по дарозе не должно было відаць ні аднаго касцёла, ні адной царквы. Павінна ўсё быць красіва, паля этот павінны быць. І вось ён троху быў пашкоджаны, не шпат быў пашкоджаны ў часе вайны, і яго проста ўзарвалі ў тыя часы, гэта былі 50-е гады, дзесьці так. Узарвалі, і там і да гэтай пары ляжаць там самыя такія яшчэ ад этого касцёл, уже, правда, засыпала зямлёю. Я там прыцягнуў крэст, паставіў на всякі случай, каб зналі, што там касцёл этот самы. Вось, я туды паехаў на могілкі, і там маліліся ў дзень, чамусьці там было отпуск, у дзень сэрца Езуса, у нядзелю, не ў дзень, прямо ў пятніцу, калі святкуецца пасля Пасхі урачыстасць Найсвяцейшага сэрца Езуса. Я потом даведаўся, што там, а гэта ўжо другі выпадак такі падобны быў, да потом даведаўся, што тут касцёл, тытул Найсвяцейшы. Але ў гэты дзень там сабіраліся, і што яны рабілі? Сабантуй. На могілках там выпівалі, ставілі 100 грамм, хоць і католікі, нічого. Але для іх гэта было тут местнае свята, понимаете. Маліцца не умею, ну а піць навучылі з дзяцінства, понимаете. І вся праблема. Вот. Гэта таксама было ў Раўбічах, мы маліліся, ну чо туди на Яна Хрестителя лятаюць на могілкі ўсё время людзі там, і тоже таксама робяць. А ну, оказывается, там была капліца Яна Хрестителя, касцёл закрылі, ўсё, капліца была, і там быў отпуск на тым месцы, там народу збіралася, видимо, не видим. Отпуск, тады маліліся, бо ўмелі маліцца. А разучыліся маліцца, а нешта рабіць трэба. Дык падыходзілі да магілак і паміналі тых самых памерлых. Паміналі, як умелі, як іх навучылі бацькі. Бацькоў уже так адучалі, і так паступова, ведаеце, вось гэтыя такія вот выходзяць. Таксама і тут мы павінны вось прывучацца, але нехта падсказаў, што вот это проще, інтарэсней, інтарэсней браць з сабою там тарэбкі, талеркі
І тягнуть на могильце намного інтересніше. Випійте ще там за упокой душі, там, за покой там, ще чого. Поливати ще там це все. Ну і поэтому вийшло ось таке здарення. Бо, і кажуть, пан Єсус їх не навчив, що треба робити по-справдному. Тобто не дійшло. І це у нас з'явилося не так давно, я ще пам'ятаю, у нас цього не було ніколи. А в початку 90-х років посещення могилок з алкоголем і ось такими этими застольями. Ні оттуль, ні отсюль з'явилося. І православні навіть не розуміють, хто це придумав. Ну, але, мабуть, це саме, які у нас організації торговые, забывся, где продають все. Було опт, не опт, а там ранее було. Райспоживсоюз, потреб, вот так. Я нічого супроти їх не маю, але це чисто для слова. Но, поэтому ось такое чоловік придумовує нечто сам, свою катехезу. Поглядите, апостоли тоже придумывали. А вот тут Иисус должен был победить римлянов, а мы не победили, а вот тут-то. А Иисус им объясняет катехезу. Это не так, слухай. Поэтому, дорогие браты и сестры, мы повинны из этого всего вытянуть один простый. Слухать Иисуса Христа, глядеть на то, что каже нам Иисус Христос. Глядеть на Слово Божие, это найважнейшее. Глядеть на Евхаристию, приймати Иисуса, это найважнейшее. И отчиняться наши очи. Амин. Визнаємо нашу віру в одиного Бога, Отця, поєднані з нашим воскреслим Паном, який прагне одарити спокоєм своїх вірних і всіх, хто шукає правди, узнесем до Бога наші молитви. Молимся за святый костел, кабы он увещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим. Молимся за святого Отця Льва XIV. Просим особливим чином у ці дні його подорожі по Африці. Хіба в ці дні він знаходиться в Анголу прилетів, в цю частку Африки. Каб Єсус Христос одарив його потрібними ласками і світлом Духа Свого, Тебе просим. Молимся за христианских миссионеров, каб Божие Слово, якое навещает, допомагало людям познать соправдного Бога. Тебе просим. Молимся за тих, хто служить у войску.
каб яны не сароміліся вызнаваць сваю веру. Я хочу дуже помолиться. Тут вчора прийшов один хлопчик, який говорить, іду до войска. Благословляю його, помолюся за його так само. Нехай пан Бог благословляє йому. Тебе просим. Молимся за христианские семьи, каб яны ўзрасталі ў Христовой любові і єдності. Тебе просим. Дякуем Богу Всемогутному за молитовные группы в нашем костеле и молимся в интенции членов Ружаў беззаганного зачаття Найсвятейшей Панны Марии, Маті Божией Сутешення, Святой Тереси, Дитятка Єзу, слуги Божого Отца Фабіяна за їх сім'ї, за хворих членів з гэтых ружаў аб хутчэйшым іх выздараўленні, а таксама просім Божага валадарства для памерлых членаў гэтых ружаў Станіславы, Алены, Яніны, Ядвігі, Дануты, Рамуальды і Марыі, Алены і Анны, Паўла. Цябе просім. Прошу небеснага валадарства для памерлых Яніны, Гасціла, для Каспара, Марии Антона Казимиры, Юзефа, Марии Михаила, Анны, Даны, Фели, Натальи, Тересы, Юзефа, Микиты, Каратыш, для Мечиславы, Леонарды, Виктора, Марты, Виктора, Вацлава, для Валентина, Петрашкевич, Софьи Булаш, для усіх памерлых сем'яў Радкевич, Душинских, Радомских, Ачановских, для Франца Жижича і усіх памерлых сем'яў Жижич. Цябе просім. Прошу так само, як унаю ў сэрцы збаўцы нашага ўсіх людзей несправядліва пакрыўджаных, несправядліва асуджаных, цяжка і невылячальна хворых. Цябе просім. Ласки збаўлення і благословлення для ўсіх наших ахвярадаўцаў. Цябе просім. Я хочу помолиться. Сегодня ехал зрана и думал, успомнить у нашей молитве, мне вылетела с головы фамилия и имя, але он на улице Минской живе, там 10 у конце нам зрабіў, ахвяраваў вось на гэтую беседку и железо, и сам зрабіў. Это все вылетело с головы фамилия его, поэтому молюся за его семью. Нехай Пан Усемагутны благословляє йому, дякую йому щиро за ось гэты дар для нашей парафии. Цябе просим. Молимся за нас тут присутных, каб удзел у таямницы святой мши поглыбляў нашую веру и умацовал наше христианское сведчанне. Цябе просим. Ойча, а Ты навеки з'яднаў нас у своей любові. Учини, каб хвала у воскресення Твоего Сына дапамагла нам адкрыць каштоўнасць крыжовай ахвяры праз Христа, Пана нашага. Амен. Сідайце, калі ласка. Радость дал своему народу, аллилуйя.
і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог і Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх, на прославлення і хвали ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, прийми, просим, дари святкуючого костьола, якому Ти подарував великую великодную радость, і приведи його до вечного щастя у небі, праз Христа Пана нашого. Пан з вами. І з Духом Твоїм. О гору серці. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Заправди годно это и справедливо, слушно и збагавенна. Каб ми завсюди, всюди, каб ми Тебе, Пане, завсюди славили, а особливо в гэты час больш урачисто обвящали Твою хвалу. Калі Христос быў ахвяраваны, як нашая Пасха, бо Ён няспынна ахвяруе сябе за нас і заступаецца за нас перад Табою, як наш вечны абаронца. І Он один раз принесены в ахвяру ужо больш не памірае, але пасля смерти крыжовай живе вечно. Тому откупленное человечество во всем свете радуется воскресению Христа, а хоры анgelов разом з усіми святими співають Тебе їм хвали, неспинно ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, небо і земля, полные хвалы Твоей, гласанна вышиня, благословленный той, кто приходит у имя Пана, гласанна вышиня. Сапраўды, Божа, Ты святый, справедливо хвалить Тебе все Твое створение, бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенною моцею Духа Святого Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно збираешь народ свой, каб от усходу солнца и до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос у воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти моцею Духа Твоего гэтыя дары, якія мы принесли Табе на ахвяру, каб сталіся яны телом и крывёю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Христе, Сыну Бога Живого, змилуйся надо мною». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе,
Бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Это вялікая таямніца веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсці, чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякай складаем Табе, гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыі, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы мацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Юзефам і ўсімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О, добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету, міласціва прымі валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога дорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвалага праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас у спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей. Каб ми були завсюди вольні від граху і заховані від усіляка неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавці нашого Єсуса Христа. У Твоего владарства и мощь,
Пане Єсу Христе, Ти сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши или на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Это поєднання тіла і крові Пана наша Ісуса Христа, нехай да поможе нам, приймаючим Його дихопом, досягнути вічного. Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Учні познали Пана Єсуса у ламанні хліба. Алілуя. Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся, весяліцеся ў ім. Алілуя, алілуя. Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся, весяліцеся ў ім. Аллилуйя, аллилуйя. Ты, что живешь в облаку полным огню, ты, что сидишь на троне сапфиров, духов небесных окруженных хором, Боже, хвалы вечной. Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся, весяліцеся ў ім. Аллилуйя, аллилуйя. Ты, што прамаўляў у кусце палаючы, Отец дорога заповету, люд проводил праз червоныя воды, Божа паратунку. Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся, весяліцеся ў ім. Аллилуйя, аллилуйя. Пан святароў, цароў і прарокаў, прыгожая святыня была домом Твоим. Ты, однак, выбрал дом себе в наших сердцах, Боже милосердный. Гэта ёсць дзень, які даў нам Пан. Радуйцеся, весяліцеся ў ім. Аллилуйя, аллилуйя.
з'єднать грешних людей з собою, дал нам Сына, что стал человеком, им показал безмерную любовь свою. Боже, откупитель, это есть день, який дал нам Пан. Радуйтеся, веселитеся у им. Аллилуйя, аллилуйя. Это есть день, який дал нам Пан. Радуйтеся, веселитеся у им. Аллилуйя, аллилуйя. Христос воскрес померы, смерть смертью своява, порвавший путы пекла, житье нам даровал. Порвавший путы пекла, житье нам даровал. А поночи з гробницы Збавителю воскрес, всем верным с неба радость и покой принес. Всем верным с неба радость и покой принес. А раница и жемчины до Иисуса и шли, и мира дорогое, и они с собой несли. И мира дорогое, и они с собой несли. Пришли намастить тело володара своего, да только у гробницы его уже не было. Да только у гробницы его уже не было. Анёлы им сказали: больше вам не треба слез. Христос, Збавитель свету, с померлых воскрес. Христос, Збавитель свету, с померлых воскрес. Христос воскрес померлых, смерть смертью своява, порвавший путы пекла, житье нам даровал. Порвавший путы
Пане наш Боже, глянь ласкаво на народ Твой, які Ти аднавіў сакраментамі вечнага жыцця, і прывядзі яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Христа Пана нашага. Святый Арханёле Михале, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай яго знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душаў снують во свете. Аминь. сядьте, калі ласка. 21 красавіка, аўторак, першая гадавіна смерці папы Францішка. Захвочваем да малітвы за спачылага пантыфіка. 25 красавіка, субота, свята святого Марка Евангеліста. Святая імша ў нашым касцёле у панядзелак, аўторак, чацвер, в 19:00, у сераду, пятніцу, суботу, у 9 і ў 9. Са старога свержня за тое, што стараюцца і ўжо так дбаюць пра ўстаноўку крыжа, няхай Пан Бог благаслаўляе ім у гэтай такой пабожнай святой справе. Вот, там захвочваю горад Столбцы, так, у нас самые такие отважные были, забыл все, это улица, забыл их называть, не Свердлова, нет, это Ворошилова, да, там, вон там самый такой куточек, они самые отважные, поставили крыш, молодцы, захвочиваю там, где тут у нас можно крыш поставить, вот там за озером, вот там есть, там фигурка есть, Матки Божией, 10, там треба крыш поставить, обовязково там мусить быть. Ось захвочваю туди, вот тут куточок, это такі пригожі. Ладно, вже вулиці забываю все. Да, тут за больницей, чуть туда, там, вот есть много католиков живут где-нибудь, там бы крыжик не помешал бы, там их усвянцить с того месяца, знаете, это дьявол ходит кругами, а так он прямо идет, там нету препятствий никаких, это самое, никаких, он так хочет. Поэтому захвочу. А то ще вон там вот за эти сёлы, эти, так называемые, я забыл, это чудес, северный, там еще можно крыжов ставить, сколько хочешь. Это там вообще могли бы уже давно поставить, это там минимум за 34, там вот это самое. Конколовичи поставили, да, а тут далей вот пополохались чомусь. Ну, это так, для размышления. Специально для бацькоў, чьи дети в этом году идут до Первой Святой Коммунии. Первая Святая Коммуния у нас будет 10 мая. 22 красавіка, серада, на гэтым тыдні 18:30 бацькоўскі сход. 1 мая уборка касцёла, прашу аднесціся сур'ёзна ўсіх бацькоў, жанчын, мужчын, работа ўсім знойдзеце, прыходзьце са сваім інвентаром. У нас яшчэ трава не парасла, ну, поэтому касіць яшчэ нема чаго, але паграбсці трэба. Так, як я ўжо сказаў, 10 мая Святая Камунія, будзе першая Святая Камунія, затым будзе Белы тыдзень. 17 мая гадавіна мінулагодняй першай камуніі. Сястра Вольга запрашае ўсіх дзетак, якія прымалі першую камунію ў 25 годзе, а іх бацькоў да ўдзелу. У вашай групе ўжо ёсць інфармацыя. Паведаміце сястры, калі ласка, пра вашыя планы. Я хочу падзякаваць вам за ваши ахвяраванні, якія вы стараецеся, хто-ніхто ахвяраваць на касцёл, на справы касцёльныя, знаете, тацах, это само собой, але ёсць ахвяраванні на те, што мы выдаем на звязаныя з ремонтам, не з ремонтам, ну, з абслугоўваннем, будаўніцтвам, як мы говорим, касцёла. Што у нас тут чакае такое, там абяцалі, я пока ўжо гэтым абяцаннем мала веру, але абяцалі прыехаць дарабіць сходы гэтыя, вот у нас граніт ляжыць, граніт куплены.
одно зрабіць трэба, гэта ўсё так, мне ўжо цэлы год. Ну, тут уже кляліся, што пад'едуць пасля 15 числа, ну, паглядзім. Гэта такая справа таксама, знаеце, но, як я ўжо сказаў, пака справы ідуць нармальна, чакаем дакументаў на нашу капліцу. Я дзякую, я ўжо гаварыў, ахвярадаўцы, які пастараўся ахвяраваць нам на матэрыялы для нашай капліцы. Вось прыслаў на нас дабрачынны рахунак, даволі добрую суму, што можа хваціць нам на матэрыялы закупіць для капліцы. Гэта я вельмі ўдзячны, ну, мы зараз растаможваем гэтыя сродкі, уже як растаможым, скажу, сколькі засталося. Да. Это самое. Поэтому не буду говорить гоп пока. Да, тут такія справы. Вось таксама сёння з раніцы трошачки мяне парадаваў там один ксёндз, які дапамагаў нам з арганам, гаворыць, вот там 2 колакалы, званы хорошыя, гаворыць, требуюць, вот зразу вывозіце, як хочаце, бярыце. Я ўжо скрычаў, заўтра еду, да. Ну, где ж я выпущу, понимаете, як попалася в руки, уже ж не выпущу, это, знаете, мертвая схватка. Ну, поэтому так, дякую Богу, там еще 3 чакає нас, ну, почакаем мы так тихонько до 27-го года обещали, але тут вот зненацку 2, такие вельми пригожие, великие такие хорошие колоколы, звоны. Поэтому вось так будем брать, дают, бяры, б'ють, утякай. У Ларку есть новый часопис «Аве Мария» и «Наша вера», калі ласка набываем. И усіх жадаючых у хор запрашаю. Нехай Пан Бог благословляє. Валентина робить репетицию з хором 18:00 у суботу. І асабліва дзетак, моладзь запрашаю. Вось гэта асноўныя аб'явы на гэты тыдзень. Нехай Боженька вам благословляе, сцеражэ ў кожную хвіліну, прыміце Божае благословленне. Пан з вами. И с духом твоим. Нехай вас благословляє Бог усемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Фабияне, наш чудотворца, стал перченый оборонца. Нам прославлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал перченый оборонца. Нам прославлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворца, стал перченый оборонца. Нам разбавлення покажи, край наш от лиха бережи. Боже, Ти прославляєш життєвий шлях вибраних слугов Твоїх, які побожним євангельським життям і отданным служением поширали серед братов і сестер познання ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твоє і уділяючи святые сакраменти. Одари лаской хвали алтара слугу Твоего отця Фабіяна, заступника Стовпецького, який своєю опекою допомагає нам зрозуміти знаки володарства небесного на землі і обороняє нас і нашу айчину від нападків злого духа. Прос Христа, Пана нашого. Аминь. Радуйся, небо, ладарка, водой кому ты есть мати, с мертвых
когда опора есть. Ну, побольше поиграешь. Я этот вот, дай мне, пожалуйста. Я не нагружаю. Что, не, я наоборот, я против, ну, как бы я за, вернее, я против того, чтобы... Ну, давай быстрее. Просто, насколько это все затянется, увалишь свежим в час. Давай, я не знаю. Ну, короче, надо как-то... Что-то будет там. Там что-то будет. Что? Когда будет, туда и будет. Ну, хорошо. Сейчас буду мешать. Так что будет. Надо выключить телевизор. Можно. Ложилочка, возьми мои нотки. А Кантарал не нашелся, да? Нет. А было? Все, короче, на связи. Или когда будешь репетировать на первую коммунию, может, пойти раньше.